Добрага ранку усім гледачам, добра ранка. Салют, хлопчики и дзяўчынкі. Прывітанне, сябры. Кася, а што гэта ў цябе такі цікавы набор? Ты што, вырашыла стаць мастаком? Не зусім, Лесик. Я вырашыла перафарбаваць дрэвы. Кася, ты што? Перафарбаваць дрэвы, каб яны зноў сталі зялёнымі. А навошта гэта рабіць? Сапраўды, Кася, хіба табе не падабаецца выгляд дрэў зараз? Падабаецца, але лісце на дрэвах змяняе колер, а потым падае на зямлю. А я хачу, каб дрэвы як мага больш заставаліся ў сваіх летніх сукенках і пышным убранні. Кася, ну і вынаходніца ты. Аднак гэта не дапаможа. Дрэвы скідваюць лісце не таму, што яны змяняюць колер, а таму, што надыходзіць час зімовага сну. Што гэта за сон такі? І чаму лісце на дрэвах змяняе колер менавіта восенню? І чаму ёсць дрэвы, якія застаюцца зялёнымі ўвесь час? Так, пачакайце. Зараз я ўсё вам раскажу. І пачнём з галоўнага. Што такое дрэвы? Гэта расліны, якія маюць лісце, ствол і карані. А ў некаторых дрэў лісточкі выглядаюць як ігліцы. Усё так. Таму адны з іх называюцца хвойнымі, а другія ліставымі. А яшчэ дрэвы гэта шматгадовыя расліны. І сярод іх ёсць лістападныя і вечназялёныя. Тут усё проста. Калі дрэва лістападнае, то ўвосень яно застаецца без лісця. А калі вечна зялёнае, Тады зімой і летам яны аднаго колеру, як елкі, сосны і іншыя расліны. Правільна, Лёша, але ў свеце, акрамя хвойных дрэў, ёсць і вечназялёныя ліставыя. мне падаецца, я такіх не бачыла. Ва ўсякім разе на вуліцах Мінска. Сапраўды, Кася, я такіх таксама не бачыў. Аднак гэтыя дрэвы вам вядомыя і знаёмыя. Напрыклад, пальмы. І пабачыць іх можна і ў Мінску. Дзе? Самы просты варыянт у аранжарэі батанічнага саду. І там ёсць шмат незвычайных і экзатычных раслін, якім патрэбен цёплы і вільготны клімат круглы год. Атрымліваецца, што каб расліна не скідвала лісце, ёй неабходна сонейка і цеплыня? Так, Кася, а яшчэ дрэву патрэбна вільгаць. І вось тут мы падышлі да галоўнага. Да наступлення халадоў. Правільна, Алексей. Уся справа ў тым, што зімой, калі надыходзяць маразы, уся вада ў зямлі робіцца ільдом. І дрэву проста немагчыма атрымаць ад яе неабходную вільгаць. Так, Кася, а мы ведаем, што без вады нішто жывое існаваць не можа. Таму дрэвы вымушаны скідваць лісце, каб захаваць як мага больш вільгаці ў галінках. Так, Лесик, пачакай. А чаму хвойныя дрэвы тады не скідваюць свае калючыя кажушкі? Таму што ігліцы, па-першае, маленькія, а вільгаці ім патрэбна менш, чым лісцем. А па-другое? А па-другое, іголачкі ў хвойных раслін быццам ухутаны ў васкавую тканіну, якая затрымлівае вільгаць у любы час і пры любым надвор'і. Як жа цікава ўсё на свеце. Самае цікавае яшчэ наперадзе. У нас засталося пытанне, чаму лісце мяняе колер? Лесик, мы з задавальненнем паслухаем адказ, аднак давай спачатку зробім мультипаузу. Хлопчыкі і дзяўчынкі, запрашаем. Итак, Лесик, працягваем. І наше пытанне. Чаму лісце на дрэвах змяняе зялёны колер на чырвоны, залаты і іншыя ценні? Адбываецца гэта таму, што ў кожным лісточку знаходзіцца асаблівы пігмент, які і адказвае за яго колер. Гэта як у садавіне і агародніне? Кася, ты разумніца. Усё так, аднак у лісці такі пігмент не адзін. А чаму лісце на дрэвах змяняе зялёны колер толькі восенню? Уся справа ў тым, што галоўны пігмент у лісці гэта хларафіл, які адказвае не толькі за зялёны колер, але і за фотасінтэз. Ой, Лесик, а гэта што за звер такі? А я ведаю, гэта такі працэс, пры якім вуглякіслы газ ператвараецца ў кісларод. Таму расліны так неабходны на нашай зямлі. Зразумела, што ты добра вучышся ў школе. Усё так. Фотасінтэз – гэта неабходны хімічны працэс, без якога немагчыма жыццё на зямлі. Лесик, а як жа адбываецца гэты ваш фотасінтэз?
фотасінтэз у зімні час, калі амаль што ўсе дрэвы стаяць без лісця. Як жа мы тады атрымліваем кісларод? По-першае, Кася, у нас застаются вечно зеленые хвойные раслины. По-другое, калі у нас зима, то ў іншай частцы свету лето. І па-трэцяе, дрэвы даюць толькі невялікую частку ад агульнай колькасці кіслароду на нашай планеце. А хто тады вырабляе астатнюю? Асноўная частка фотасінтэзу прыходзіцца на расліны, якія знаходзяцца ў марах і акіянах. І называюцца яны фітапланктон. Як нечакана, такое мы яшчэ ў школе не вывучалі. Я рады, што менавіта ў добраранку мы дзелімся цікавай і карыснай інфармацыяй. Аднак мне здаецца, што нашыя гледачы ўжо зачакаліся адказ на пытанне пра колер лісця ўвосень. Мы спыніліся на тым, што за зялёны колер адказвае пігмент хларафіл. І гэты хларафіл вырабляецца толькі пры сонечным святле. Восенню, калі дзень робіцца значна меншы за ноч, яго колькасць у лісцях хутка змяншаецца. Аднак мы памятаем, што акрамя хларафіла ў лісцях існуюць і іншыя пігменты. Правільна, Кася, і гэтыя пігменты пачынаюць мяняць колер адзення на раслінах. Атрымліваецца, што без сонечнага святла лісточкі робяцца рознакаляровымі, а без сонечнага цяпла опадаюць. Менавіта так. Таму нават калі ты пафарбуеш усе дрэвы ў нашым горадзе, то яны ўсё роўна скінуць сваё лісце. Зразумела, Лесік. Захаваю фарбы для іншага выпадку. Але ў мяне з'явілася ідэя. Што за ідэя, Кася? Прапаную гульню. Адгадаць дрэва па яго лісточку. Мне падабаецца. Пачынай. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Вось наш першы кандыдат. І я мяркую, што ён абавязкова вам вядомы. Кася, гэта зусім проста. Гэта клён. Добра, хлопчыкі. А вось наступны лісточак. Які ваш адказ? І зноў лёгка, Кася. Гэта каштан. Давай ужо паскладаней. Ну, калі паскладаней, дык вось вам такі варыянт. Так, трэба разглядзець уважліва. Ці бярозка, ці асінка, ці лістаполе. Хлопчыкі і дзяўчынкі, а вы як лічыце? Чакаю ваш адказ. Мне здаецца, што гэта бярозка. І гэта правільна. А ў мяне ўжо гатовы наступны кандыдат. О, гэта ліст аднаго з самых магутных дрэў, з дуба. Правільна, Алексей. І ў нас застаўся яшчэ адзін лісток. О, і гэта лісток ад рабінкі. Ну і малайцы вы, хлопчыкі. Усё адгадалі, і падказкі вам не спатрэбіліся. А зараз я прапаную мультфільм. М, 300 граммов муки, одно яйко, цукор. Кася, а што ты робіш? Пакуль я толькі чытаю і вывучаю. А што плануеш рабіць? Ой, хлопчыкі, я хочу зрабіць самы асенні пірог. Калі ён самы асенні, мабыць, гэта пірог з яблыкамі? Усё так, Лёша. Аднак існуе так много рэцэптаў, што няпроста выбраць. І навошта іх столькі прыдумваюць? Цікава, а хто самы першы прыдумаў спячы пірог? Дакладна адказаць на гэта пытанне немагчыма. Аднак лічыцца, што пірагі існавалі ўжо ў старажытныя часы. Дакладна вядома, што пяклі іх і ў старажытным Егіпце, і ў старажытнай Грэцыі. Цікава, а які пірог у іх лічыўся самым смачным? Наконт самага смачнага запісаў няма. А вось распаўсюджанай у той час была выпечка з мёдам. Зато зараз якіх толькі пірагоў не сустрэнеш. І з садавіной, і з гароднінай, і нават мясныя і рыбныя. Вось-вось, зараз пірагі не толькі розныя па смаку, але і па выглядзе, і па размерах. І які пірог лічыцца самым-самым вялікім? Самы вялікі ў свеце пірог быў зроблены ў Мексіцы. Ён важыў ажно 10 тонн і ад краю расцягнуўся на 2 кіламетры. Вось гэта памеры! І навошта такі вялікі? Такі вялікі пірог вырашылі зрабіць, каб адзначыць нацыянальнае свята – Дзень каралёў. Пірог быў размешчаны на цэнтральнай плошчы горада, а пакаштавала яго больш за 200 000 чалавек. Гэта ж колькі часу і прадуктаў патрабавалася дзеля яго вырабу. Кажуць, што рабілі яго аж 9 дзён
і 2000 кандытараў. Вось гэта маштабы, пакаштаваць бы яго. Лёша, давай лепш пачастуемся пірагом ад нашай касі. Так я толькі за. О, каб паспрабаваць, спачатку яго трэба зрабіць. А я яшчэ рэцэпт не выбрала. Затое выбрала мультфільм, які мы зараз з вами паглядзім. Тады пачынаем мультипаказ. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вось і надышоў час развітвацца. Добрага настрою і цікавага дня. А мы, як заўсёды, зранку сустрэнемся з вами у нашым добраранку! Будзе цікава і весела.